Беларусь дэбютуе на Еврабачанні. Пачынаюцца газавыя войны, Лукашенко плануе стаць вечным, нараджаецца яго сын Мікалай, абмяркоўваецца ідэя ПВТ, Юлія Несцярэнка нечакана выйгрывае Алімпіяду, з'яўляюцца чорныя спісы непажаданых артыстаў, а $1 каштуе 2000 бунаў. І ніхто не кажа гэтае слова буны. Гэта 2004 год у навейшай гісторыі Беларусі. Мы канал «Загляне сонца». Давайте паспрабуем новы фармат. Каб зразумець, што адбываецца ў свеце, дык Брытні Спірс са сваім «Токсік» гучыць прыблізна адусюль. Выходзяць «Забіць Біла 2», «Троя», галоўны бенефіцыяр Оскара — гэта уладар пярсцёнкаў «Вяртанне караля». З'яўляецца Facebook, але беларусам да яго яшчэ жыць і жыць. Інфу адно аднаму мы перадаем на дыскетах CDR і CDRV. У ЗША Джордж Буш перамагае на выбарах і ідзе на другі тэрмін. Амерыканцы яшчэ прысутныя ў Афганістане і Іраку. Польшча, Чэхія, краіны Балты ідуць у ЕС, а НАТО ўжо зусім блізка да нашых межаў. Літва і Латвія акурат становяцца яго чальцамі. Путін таксама ідзе на другі тэрмін і перамагае. 9 траўня адбываецца забойства Ахмата Кадырова. 1 верасня — захоп закладнікаў у Беслане. У Расіі запыт на моцную руку і страшылкі пра баевікоў. Путін актыўна карыстаецца і набірае балы. Чэмпіянат Европы па футболе нечакана выйгрывае Грэцыя, прымушаючы плакаць 19-гадовага Крыштыяна Роналду на камеру. Мне 16 гадоў. Я лічу нармалёвым заўзець за зборную Расіі, якая нават не выходзіць са сваёй групы. Трэба здаваць экзамены для атрымання базавай адукацыі, у тым ліку гісторыю Беларусі. Па маім тагачасным адчуванням, улада яшчэ не нахіляе яе. Ці нахіляе, але не так моцна і заўважна. У любым выпадку мне прыблізна пофіг, што менавіта ў гэты год Беларусь канчаткова збочвае не туды. Давайте рэтраспектыўна разгледзім, чаму так адбылося. Проблемно стало вам в семейном ложе. В Нардине есть уролог. Он поможет. Самая вялікая беларуская банкнота — блакітныя 50 000 рублёў з мірскім замкам. Курс даляра недзе 2000 рублёў па-старому. Але было яшчэ больш глыбокае па-старому. Шмат хто не адзвычаіўся яшчэ ад мільёнаў. То бок $1 — 2 мільёна беларускіх рублёў. Сярэдні заробак па краіне афіцыйна 347 519 рублёў, каля $160. До канца года абяцаюць $195. На 2005 плануюць аж на 250. Да 2010 года $750. Гэта цитата Лукашенко. Мы будем ісці до гэтага, и вы дарма смеетесь. Честность и справедливость, которую я вам обещал, до сих пор во главе моей политики. Смяялася студэнцкая молад Берасцейшчыны. Адбылося гэта 23 верасня. Але апетыты Лукашэнкі панізіліся ўжо 5 кастрычніка, да тых самых па 500, пра якія ён у тэрміне з 2004 па 2010 публічна будзе казаць каля 10 разоў. Новый Siemens MC60 со встроенной фотокамерой. Siemens Mobile. А грошы былі вельмі патрэбныя, бо пачаліся так званыя газавыя войны. Не так. Газавыя войны — пачатак, як у якой-небудзь сагі. Многочасовые переговоры белорусского правительства с «Газпромом» начались с самого утра. После заключения промежуточного соглашения с компанией «Транснафта» в 14:15 по минскому времени газовые поставки возобновлены. На старце году Мінск сапраўды не пагаджаўся на новыя кошты, а Масква сапраўды перакрыла венцілі. З беларускага боку гучалі апеляцыі нават да будапешскага мемарандума, калі краіна дала ядерную зброю у обмен на бяспеку поручальников, у тым ліку США, и фразы по типу «газовый терроризм». Я должен сказать, что сейчас весь мир борется, и это очень модно для некоторых стало, против терроризма. Скажите, а это что? Я считаю, что это акт терроризма на самом высоком уровне. Недзе з таго часу пайшла ўся гэта гісторыя, маўляў, добры Путін вось-вось разбярэцца з Лукашенком і дапаможа братняму беларускаму народу. В русских медиа нават писалось: нельзя исключить, что Владимир Путин использует свой второй срок для того, чтобы решить проблему Лукашенко. Неким чароўным чынам гэтая херабура дажыла нават до 2020 года. Лукашенко и Путин між тым кожны раз дамаўляліся, а газовых войнаў адбылося яшчэ некалькі. Изумительное сочетание нежного натурального молока и свежего фруктового сока. Напиток «Белый вальс». Савушкин продукт.
Падлеткі і моладзь рубяцца ў GTA, Hitman, World of Warcraft, трэці Doom. Кампутарныя клубы ўжо не ў топе сваёй папулярнасці, але яшчэ існуюць. Існуе і кампутарная газета, сапраўдная, на паперы. Там на поўным сур'ёзе пішуць, у ва што і як пайграць на кампе. У той жа час адказныя дзядзі ў гарнітурах думаюць, як зрабіць, каб гэтыя камп'ютары працавалі на карысць дзяржавы. Па афіцыйнай, я падкрэсліваю, афіцыйнай версіі ідэя стварэння ПВТ была выказана Лукашэнкам у 2003 годзе і стала сутнасна абмяркоўвацца па ініцыятыве Михаіла Мясніковіча і Валера Цапкала ў 2004. То бок, паслухайце, Лукашенко, Цапкала і Мясніковіч яшчэ ў адным флаконе, а Беларусь як IT-краіна гэта толькі ідэя. Дарэчы, 31-гадовы Павел Латушка, тады пасол Беларусі ў Польшчы. З Мазыра ў Гомель пераехала Святлана Піліпчук і акурат у 2004 выйшла замуж за Сергея Ціхановскага, які толькі-толькі уладкаваўся ў аддзел маркетынгу кампаніі МТС. У лістападзе ўрачыста адкрылася адноўленая мінская ратуша, без якой цяпер вельмі цяжка ўявіць сталіцу. Па краіне ідуць некалькі выстаў Алеся Пушкіна, ужо вядомага і яшчэ жывога і бадзёрага. У Полацаку з'явіўся дзіцячы музей, а ў Бычках на Віцебшчыне музей Васіля Быкова. Пры гэтым Мінкульт адмовіў незалежнай студыі Тацяна ў выдачы пракатнага пасведчання на паказ дакументальнага фільма пра жыццё і творчасць пісьменніка. Ён называўся «Доўгая дарога дамоў. Рэквіем». Падстава меркавання, што дэманстрацыя фільма ў кінатэатрах Беларусі можа адмоўна паўплываць на маральна-этычныя асновы жыцця беларускага народу. Вось так сур'ёзна. Засноўваецца беларуская Вікіпедыя на Тарашкевічцы, хаця пра гэта, напэўна, мала хто ведаў, і для кагосьці гэта навіна і ў 2024. Дажынкі 2004 адбываюцца ў Ваўкавыску. І тут важная мая заява. Калі хочаце асобны выпуск пра гэтае сакральнае свята, чым яно ёсць насамрэч і як яно стала трэш-фэстам, напішыце, ласка, ў каментары. Разам з тым вы можете падпісацца на канал, што будзе нам вельмі прыемна и корыстным. На Славянскім базаре Філіп Кіркоров дзякуе Лукашенку и спевая «Розу чайную». В очередной раз я приглашен гостем на открытие, на столь грандиозное и помпезное открытие фестиваля. Петр Елфимов чамусьці выконвае песню по-польски. Вітас, Кирилл Слука, Таисия Павалій, Миколай Наскоў, Анастасія Стоцкая, ну, карацей, увесь гэты комплект. Краіна між тым дэбютуе ў Еўрабачанні. Беларусь прадстаўляе барысаўскі дуэт Александра і Константин, які займае ў паўфінале 19-е месца. Перамагае ж Руслана з песняй «Дзікія танцы» на карпатскія матывы. Мировая премьера в кинотеатрах Минска. Прикоснись к миру магии и волшебства в третьей части приключений юного мага. Дарэчы, пра украінскіх чыноўнікаў. 21 чэрвеня з Беларусі дэпартаваны будучы дарадца прэзідэнта Зеленскага Михаил Падаляк. Ён з'яўляецца арганізатарам газеты «Время», чыі артыкулы не падабаюцца дзяржаве. Маўляў, там утрымоўваюцца заклікі да кансалідацыі радыкальнай апазіцыі з мэтай супрадзення дзяржаўным органам Беларусі. Вось так вось сур'ёзна. Падаляку на 5 гадоў забараняецца ўезд у нашу краіну. Важны асабіста для мяне момант газета «Пресбол», праз якую я спажываў спорт. Па-першае, у 2004 Міністэрства інфармацыі выносіць выданню афіцыйнае папярэджанне за публікацыю коміксаў «Саша і Сережа», бо персанажы каверкалі рускі язык. Па-другое, тагачасны міністр фінансаў, а па сумяшчальніцтву старшыня Беларускай асацыяцыі гімнастыкі Мікалай Корбут падае ў суд на газету з патрабаваннем выплаціць яму ажно 70 мільёнаў рублёў грашовай кампенсацыі за нанесеную нібыта маральную шкоду. У чым справа? На першай старонцы выдання быў апублікаваны здымак, на які наклалі подпіс. У замах міністр фінансаў ходзіць чалавек, якога Інтэрпол шукае за ўдзел у арганізаванай злачыннай групоўцы. Гаворка шла пра расіяніна Андрэя Іманалі, а яшчэ гаворка шла і пра незалежныя моцныя медыа. Суд чакана становіцца на бок пазоўніка. Толькі што памер кампенсацыі быў зніжаны да 40 мільёнаў. 30 з іх быў абавязаны выплаціць менавіта Пресбол. 10 яго галоўны рэдактар Уладзімір Берашкоў. І караценька пра яшчэ аднаго міністра. Менавіта ў 2004 годзе міністр адукацыі Александр Радзькоў зачыняе еўрапейскі
еўрапейскі гуманітарны універсітэт. Пазней гэтае ВНУ адновіць працу ў Вільні. Каб скончыць пра медыа, няма яшчэ Белсату, радыёрацыі, еўрарадыё, не кажучы пра Куку і Сіцідох. Тут бай, дарэчы, ужо ёсць, але як партал пра курсы валют, надвор'е плюс бясплатную пошту. Дарэчы, мы ўдзячны калегам за натхненне праектам 30 лет. Топ на паперы газеты БДГ, Салідарнасць, ім мы таксама, дарэчы, удзячны за праект «Беларусь совершеннолетие». Народная воля і наша Ніва таксама яшчэ папяровыя, а свабоды людзі выкручваюць на радыёпрыёмніках. Чиуауа. Адзін з лідараў медыйнага рынку папяровая беларуская дзелавая газета. Увосень 2004-го адбылося забойства яе журналісткі Веранікі Чаркасавай. Жанчыне ў яе кватэры нанеслі 20 нажавых раненняў. Следчыя падазравалі сына Антона і айчыма журналісткі Уладзіміра Мялешку. Падставай паслужыў той факт, што за некалькі хвілінаў да меркаванага часу забойства 15-гадовы Антон тэлефанаваў маці на мабільны і чамусьці адсутнічаў на занятку фізкультуры. У красавіку наступнага году падазрэнні з сына і айчыма забітай былі сняты за адсутнасцю ў іх дзеяннях складу злачынства. Справа да гэтага часу не раскрыта. Шматлікія калегі Веранікі лічаць, што забойца рана ці позна будзе знойдзены. Праўда, не пры гэтай уладзе. Дарэчы, у 2004-м была жывой памяць пра зніклых у 1999 годзе палітыкаў. Пра іх рэгулярна пісалі, праводзілі мітынгі з іх партрэтамі. Мама зніклага генерала Юры Захарэнкі тады яшчэ яго чакала. Беларусь – цуд некранутай прыроды. Давайте шанаваць і захоўваць нашу бацькаўшчыну. 17 кастрычніка 2004 года ў Беларусі адбываецца рэферэндум, які дазваляе Лукашэнку балтавацца бясконцую колькасць разоў. Да таго ягоныя тэрміны за 1994 і 2001 гады падыходзілі да канца ўжо двойчы. Па выніках ад ЦВК за прагаласавала 87, Коска 97%. Былі незалежныя вынікі НЕСЭПі, напрыклад, за 49%, супраць 29, Коска 2. Не ўдзельнічалі 9, Коска 5. Свае замеры праводзіў і амерыканскі інстытут Гэлапа. Паводле яго дадзеных, за змену Канстытуцыі былі гатовы прагаласаваць 39%, супраць 32,5. Неяк зусім не ўсё сходзіцца. Менавіта з гэтага рэферэндума, кажуць, сярод скептыкаў замаячыў прывід, так бы мовіць, вечнага Лукашэнкі, бо раней нават людзі, якія былі ў апазіцыі, успрымалі яго як часовую з'яву, бо інакш жа проста не можа быць. Никого нет дома. Чипсы Премьер. С нами веселее. Компания Белпродукт. 26 красавіка 2004 году быў затрыманы Михаил Марыніч. Палітык, які выйшаў з номенклатуры, былы старшыня мінскага гарвыканкаму, былы амбасадар РБ у Чэхіі, в Угоршчыне і Славакіі. З падобнай каткі ў 2020 годзе выйдзе Павел Латушка. Недзе ў 2001 Марыніч пайшоў у апазіцыю і хацеў балтавацца ў прэзідэнты. Праз некаторы час яго затрымала КДБ. Чалавек атрымаў 5 гадоў за нейкую там тэхніку, якую пасольства ЗША бясплатна перадала ягонай арганізацыі. Дзелавая ініцыятыва. Кажуць, што тады гэта зусім не было нормай. Ажыццяўлялася кампанія «Свабоду Марынічу», за яго упрыгаліся розныя дыпламаты і нават тагачасны прэзідэнт Францыі Жак Шырак. Михаил, які ў сваім жыцці перанёс інсульт і цяжкае захворванне вачэй, выйшаў на свабоду толькі ў 2006 па амністыі. У 2010 годзе камітэт ААН па правах чалавека прызнаў, што суд над палітыкам не быў справядлівым і незалежным. Арыштаванага катавалі. Марыніч памёр праз 4 гады ў 2014. Почему тысячи людей выбирают корреспондентские курсы Ешка? Потому что это удобный и эффективный способ получения знаний. Ёсць меркаванне, што пра палітвязняў тады асабліва не было гаворкі, бо нібыта апроч Марыніча ніхто не сядзеў. Ажно да 2010 года было нормай, калі за вулічныя справы у асноўным актывісты атрымліваюць 15 сутак ці штрафы, але рэальныя тэрміны сапраўдная рэдкасць. То бок пасля 2004 году заўжды было 1, 2, 3 чалавекі адначасна, пра якіх усе ўсё добра ведалі. Дарэчы, пра 1, 2, 3 чалавекаў, якіх паказальна саджалі. У восень 2004 года за акцыі пратэсту супраць рэферэндуму былі арыштаваны 2 мейнстрымавых на той момант вулічных палітыкаў – Павел Северынец
і Мікалай Статкевіч. Абодва атрымалі па некалькі гадоў хіміі. Для абодвух яна была першай. Дарэчы, там на хіміі яны прасядзелі і выбары 2006 году. Усё было акуратна пралічана, каб гэтыя людзі наўпрост адсутнічалі ў Мінску ў адпаведны час. Мне распавялі, не ведаю, наколькі гэта праўда, што пры гэтым апазіцыйныя сілы, як ні дзіўна, былі поўныя надзеяў, бо ў 2003 адбылася рэвалюцыя роз у Грузіі, дзе скінулі Шеварнадзе і перамог Саакашвілі. Пад канец года адбудзецца першы майдан у Кіеве. У 2004 перамогуць Памеранчовыя і Юшченка. На майдан паедуць беларусы, будуць заўважныя намёты пад БЧБ-сцягамі. То бок складаецца ўражанне, што на постсаўку нібыта усталёўваецца дэмакраты. І Беларусь, чыста гістарычна, не можа быць у баку, і ўсё і так будзе добра. Апазіцыя тады гэта Малады фронт, вулічная дзвіжуха, яшчэ жывы Зубр, з партыю БНФ, АГП, Грамада Статкевіча, прафсаюзы, камуністы Калякіна. Ім ужо не даюць месца ў парламенце, але партыі маюць нармалёвыя офісы ў цэнтру Мінску. Гэта яшчэ выглядае ўсё прыстойна. Пазняк ужо 9 гадоў за мяжой і паслядоўна ўсіх крытыкуе. Такие минуты трудно понять, где заканчивается реальность и начинается мечта. Баунти. Райское наслаждение. Вось у каго не было праблем з крытыкай, дык гэта ў Александра Глеба. Ён распачынае свой апошні сезон за нямецкі Штутгарт, у якім стане лепшым асістэнтам нямецкай Бундеслігі, за што і атрымае справядлівы прамоушн у лонданскі Арсенал. Моладзевая зборная, у якой капітаніць Глеб упершыню гуляе ў фінальнай частцы чэмпіянату Европы. Дэбют неверагодны. Гол Глеба па нейкай дзіўнай траекторыі спрыяе перамозе над фаварытамі з Італіі 2-1. Я гляджу той матч з такім захапленнем, што псую першы ў сваім жыцці рондаль. Паставіў пельмені перад матчам і забыўся пра іх. Але ў выкананні Глеба 2004 запамінаецца далёка не футболам. У снежні Александр трапляе ў аварыю, што здарылася на скрыжаванні вуліц Сурганова і Якуба Коласа ў Мінску. Ягоны Audi A8 збочваў на Коласа да Камароўкі. BMW 318, за стрымном якой сядзеў Мінчук Юрый Альшэўскі, рухаўся па Сурганова ў бок праспекта Незалежнасці. У Audi Глеба спрацавалі падушкі бяспекі. Ён аніяк не пацярпеў. А вось пасажыр BMW памёр праз некалькі дзён. Яго сяброўка была цяжарная. Жанчына атрымала цяжкія пашкоджанні. Альшэўскі пасля доўгі час перасоўваўся на мыліцах. Глеб спачатку выступае ў ролі абвінавачанага, але пасля яго прызнаюць пацярпелым. У ДТЗ абвінавачваюць самога Альшэўскага, якому ў выніку даюць 4 гады пазбаўлення волі з адтэрміноўкай на 3 гады. І гэта не гледзячы на заявы сведкаў з боку абароны. Нібыта аўто Глеба толькі на скрыжаванні паказала сігнал левага паварота і пасля гэтага стала збочваць. Дарэчы, маладзёжка Глеба, на жаль, не выходзіць з групы. У будучыні Беларусь будзе прадстаўлена на Еўра яшчэ двойчы зборнымі Юрія Курненіна і Георгія Кандрацева, якая, дарэчы, праб'ецца на Алімпіяду. Алімпіяда адбываецца і ў 2004-м. Бадай галоўнае наше дасягненне золата 100-метроўкі ад Юліі Несцярэнка. Ну что ж, отлично взяли старт Бегуни, пока проигрывает Нестеренко Лорину Уильямс впереди. Ну, сумеет она набежать так, как она делала это в полуфинале. Кажется, она это делает. Яна перамагае ў фінале з вынікам 10,93 секунды. Сюрпрайз, бо да гэтага беласкурая атлетка станавілася першай на самай прэстыжнай спрынтарскай дыстанцыі яшчэ на Алімпіядзе 80. Агулам жа Беларусь прыводзіць за фін 18 медалёў, колькасць якіх пасля скарачаецца да 13, бо срэбра ў кіданні молата і бронзу ў кіданні дыска забяруць за допінг. Ну і інфармацыя для тэматычных квізаў. У студзені 2004-го адбываецца адкрыццё гарналыжна-спартовага комплексу «Лагойск». Там летом стаў праводзіцца фэст Кубак піва. У першым былі прадстаўлены 6 беларускіх бровараў, а таксама вытворцы нямецкіх гатункаў Францисканер і Спатен. Дарэчы, у 2004-м піва яшчэ можна было піць на вуліцах. Я получаю кайф от своей работы. Для меня это самый лучший наркотик. Меня окружают люди, которые чувствуют и думают так же, как и я. Мы просто реализуем себя в кино, музыке и искусстве. Што-небудзь Ларысы Грыбалёвай становіцца візітоўкай спявачкі і намінуецца на лепшую песню года 2004. Но ты хотя бы позвони, спроси что-нибудь о её любви. Хоць мы ўсё адно запомнім Ларысу як вядоўцу «Усё нормально, мама, дэн-дэн-дэн-дэн-дэн-дэн».
Перадача акурат закрылася ў 2004 годзе, дарэчы. Выходзіць кліп «Чорны бумер» рэп-выканаўцы Сярогі. У Луніце ствараецца гурт «Лан-клан». Ён пражыве вельмі нядоўга, але дасі свету Макса Каржа. Сапраўды існуе такая краіна, дзе ніхто не варагуе, дзе жывуць усе мірна. Дзесьці не вельмі далёка у Брэсце набірае моц гурт «Дай дарогу». Зімой выходзіць трэці альбом калектыву «20 сантиметров». 20 сантиметровый пулемет, платонически общаться не дает, но... Упершыню за 10 гадоў не адбываецца рок-каранацыя. Міхалок, Вольскі і светлай памяці Кулінковіч яшчэ спяваюць разам у Крамбамбулі. Понаехала гостей з іншаземных областей, не няправільных гасцёў з іншаземных областёў. Выходзяць генералы айчыннага року. Кружэлка-зборнік з НРМ, нейрадзюбелем, старым Ольсам, крамай і гэтак далей. Яго прэзентуюць у мінскім лядовым палацы. Так можна было. Усё гэта абгаворваецца ў культавай музыкальнай газеце. Яна яшчэ жывая. 21 ліпеня ў Мінску адбываецца, што вельмі важна, дазволены ўладай канцэрт, не трэцяму тэрміну. На ўвазе маецца лукашэнкаўскі рэферэндум. Перад выступам нейрадзюбель на сцэне выключаюць электрычнасць, але музыкі пяюць акапэла разам з гледачамі. Пасля гэтага весь склад гурта «Палац» звальняюць з белканцэрта. Александр Памядораў пазбаўляецца ролі вядоўцы праграмы тэхналогіі на СТБ. Праграму лідара «Палаца» Олега Хаменкі «Настаўніцкая» на тым жа канале таксама закрываюць. Канцэрты НРМ, нейрадзюбель, «Палац», Z, Памідоров, Драм Экстазі, Крамы, Крамбамбулі адмяняюцца. Чорныя спісы знікаюць у 2007, каб зноў з'явіцца ў 2011. Дарэчы, паляна не наша, таму я вам вельмі раю падпісацца на канал Міністэрства сепультуры Сашы Чарнухі. Там значна больш і значна больш якасна размаўляюць пра беларускую музыку. Магчыма, мы нешта забылі. Напрыклад, я чуў, што менавіта ў 2004 годзе з'явіўся закон пра 75% беларускай музыкі. Мне крышачку не хапае ўспамінаў пра тое, што мы елі, як мы елі і ва што апраналіся. Я памятаю стары стадыён «Дынама», які яшчэ працаваў. Там маці набыла мне чамусьці зіпку такую белую, якія былі вельмі моднымі, з надпісам «Італія», хаця я ніколі не заўзеў за гэтую каманду. Нібыта так мы і жылі. Дакладна цалкам у інфармацыйнай прасторы Расіі пад усялякіх там Кацю Лель і Джага-Джага, пераймаючыся за удзельнікаў праекту «Фабрика звёзд 4». Напэўна, шмат хто лічыў, што Лукашенка гэта нешта часовае, што БЧБ гэта сцяг БНФ, а беларуская мова, сапраўды мова апазіцыі. 20 год гэта зусім не шмат, але з іншага боку, народжаныя ў 2004 годзе ўжо паўнагадовыя дарослыя людзі са сваёй гісторыяй. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Калі вам падабаецца такі фармат, адрэагуйце, калі ласка, у каментарах і прапануйце наступны год. А таксама падпішыцеся на наш канал. Гэта вельмі дапамагае нашай працы. Ну і галоўнае, давайце беларусець разам.